Мяне зрабіла такім вайна, выхавала крывёй. Людзі думаюць, яны ведаюць, што такое боль, але яны і паняцця не имеюць. Самы вялікі боль у жыцці магчыма той, што робіць цябе больш машынай, чым чалавек. Што? Не, спыніце! Гэта што за халера? Дейл, чаму візуальныя эфекты не дамалявалі? Дзе металічная рука? Гэта вам не вусы замазаць? А, хрен з ім, сам зраблю. Я Кейбл, і я з будучыні, і я люблю ўсё ўзрываць. Піу-піу-піу-піу! Рукі ўгору! О, не, шэріф Дэдпул. А ведаеш, у жыцці ты значна вышэй, чым... Змоўкні, маленькі вырадак, атрымай. Сіла рэгенерацыі, актываваць. Ты так не гаворыш. Закройся, Кейбл, мае яйкі ляцяць на дапамогу. Не. Не кусацца. Што, ўжо ўсё? Оу, вау, неяк падазрона хутка. Добра, пагналі. Твой час настаў, мярзотнік. Ну вось. Зноў напісалі халтурны сцэнар.